Езус адразу ж загадаў вучням сваім сесці ў човен і пераплысці на другі бок перад ім, пакуль ён адпусціць народ. Адпусціўшы народ, ён падняўся на гару памаліцца ў самоце. Калі настаў вечар, заставаўся там адзін. Тым часам човен ужо адплыў шмат стадыяў ад берега. І кідалі яго хвалі, бо вецер быў супраціўны. У 4-ю чварту ночы Езус пайшоў да іх, ідучы па морю. А вучні, убачыўшы, як ён ідзе па морю, спалохаліся і сказалі: «Гэта прывід», і ад страху закрычалі. Але Езус адразу загаварыў з імі і сказаў: «Будзьце адважнымі, гэта я, не бойцеся». Пётр сказаў яму адказ: «Пане, калі гэта ты, загадай мне ісці да цябе па вадзе». Ён жа сказаў: «Ідзі». Выйшаўшы з човна, Пётр пачаў ісці па вадзе і падышоў да Езуса. Але убачыўшы моцны вецер, спалохаўся і, пачаўшы тануць, закрычаў: «Пане, ратуй мяне». Езус адразу ж працягнуў руку, схапіў яго і сказаў яму: «Малаверны, чаму засумняваўся ты?» Калі ўвайшлі яны ў човен, вецер сціх. А тыя, хто быў у човне, пакланіліся яму і сказалі: «Ты сапраўдны Сын Божий». Сёння мы вельмі рады, што можам прадставіць гэтага нашага сабрата, пакліканага Богам, які жадае сябе хваляваць Панам, складаючы вечныя манаскія абяцанні ў салезіянскім таварыстве. Артур, сын Віктора і Ігоря. Ось я. Дорогі сабраты, чаго ты просіш у Бога і яго касцёла? Прагну злучыцца з салезіянскай кансекрацыяй, каб праз гэта паглыбіць ласку святога Хросту. Бог і Отец, які праз сакрамент хрысціянскае ўтаемнічэнне даў табе новае жыццё, праз моц Духа Святога няхай табе дапаможа дасягнуць паўнаты еднасці з Христом праз асаблівы запавет, які сёння ён заключае з табою. Дзякуем Пану Богу. Напевно, дорогі брати і сестри, Божим провідом був вибраний сьогоднішній день. А люди, які імкнуться супрацовничать з Божою ласкою, тільки підтвердили, що менавіта сьогодні повинні відбутися вічні монастирские обязания салезянина Артура Ляшневского, духовного сына святого Яна Боско, раз і на все життя. І тому лічу, що в першу чергу, дорогі брати і сестри, нам сьогодні усім треба подякувати Богу не тільки за дар життя клірика Артура, якое передали йому батьки, як винік плоду їх великої любові один до одного, але подякувати за покликання, за дар покликання до салезіянської конгрегації і так само до святарського життя. Бо коли, дорогі брати і сестри, спочатку не було гэтага виключного Богу покликати з боку Бога клірика Артура сьогоднішнього свята, гэтых вечных монастырских обяцанняў не было б ніколі. Таму, дорогі клірик Артур, дякую сёння ты ў першую чаргу Пану Богу за дар асаблівага выбрання. І таксама усведамляй сабе, што гэта выключна свабодны выбар Бога, здзейснены над тваёй асобай. Разважай таксама над тым, што гэта вялікі гонар для самога цябе быць выбраным сярод усіх панам, каб стаць яго слугой. І ў харызме святога Яна Боско несці людзям нікога іншага, як Бога, асабліва моладзі. Дорогі сабрат, Бог и Отец про свою ласку консекровал тебя в салезианском товаристве, наделяючи даром своего духа и послал тебе, как ты был апостолом молодцем. Ти хочешь теперь кончатково отвергать себе Богу? Так, жадаю гэтага, дзеля таго, каб я мог наследовать Христа и супрацоўнічаць з ім у будаванні валадарства Божага.
Пан Бог скіраваў ксяндзапоску да моладзі, асабліва найбольш беднай. Гэта стала для яго першай і галоўнай місіяй. Ці хочаш рэалізаваць місію нашага заснавальніка ў служэнні моладзі, аддана ахвяруючы для іх добра, час, дары і здароўе? Так, жадаю гэтага, дзеля таго, каб быць у касцёле святым бясконцай любові Божага Сына. Жыць і працаваць разам для нас, салезіянаў, з'яўляецца фундаментальным патрабаваннем і надзейным шляхам у рэалізацыі нашых пакліканняў. Таму мы аб'ядноўваемся ў супольнасці. Ці хочаш у сямейным духу дзяліцца ўсім з братамі, з якімі жывеш, і быць у еднасці з усімі членамі нашага таварыства? Так, жадаю гэтага, дзеля таго, каб мог стаць таксама і для іх знакам любові і єднасці. Мы наследуем Христа чистого и у Бога, який збавив і освятив людей про свою посмертность. Ти хочешь, каже Бога, ахвяровать Отцу полное распоряжение твоим життем послухмянным, убогим и чистым по прикладу Христа и Марии и Ярмаці? Так, з Божої ласки жадаю гэтага, дзеля таго, каб цалкам належыць Богу, якога люблю больш за ўсё, маючы Марыю як настаўніцу і валадарку. Благословляем Святейшую Троицу за дар, проявленым гэтым нашим браце, які памерлі для граху і народжання для новага жыцця праз крос, ахвяруе сябе цалкам Богу, прыносячы вечнае манаскія абяцанні, каб жыць у паўнаце і радыкальна ласкай росту. Таму цяпер просім Айца, каб праз заступніцтва Дзевы Марыі ўсіх святых спаслаў сваё благословенне на гэтага свайго сына, пакліканага наследовать Христа на дорозе евангельской досконалости, сходно с апостольским планом святого Яна Боску, и нехай яго узмоцнить в особливом заповете, який сьогодні заключає з ним. Знаку воскреслого Христа, який з'являється світлом світу, дадзене тобі у день хросту. Нехай припоминає тобі сьогодні завсюди, що так само і ти посланий бути світлом для світу, а так само консекрований, як целебровать літургію життя, ахвяруючи себе цалком по прикладу святого Яна Боску. Прийми святло Христа і будь святлом для всіх тих, кого зустрінеш на своєму шляху консекрованого життя. Амінь. Боже Отче, Ти мене консекровав для себе у день хресту. Отказуючи на любов Пана Єсуса, Твоего Сина, який мене кличе наслідувати Його більш докладно і керований Духом Святим, який з'являється святлом і моцею. Повністю добровольно, цалком ахвярую себе самого Тобі і обов'язуюся віддати усі мої сили тим, до кого Ти мене пошлеш, а особливо
найбольш бедной молоді. Жить у салезіянскім таварыстве, у братнім адзінстве духа і служэння. І такім чынам удзельнічаць у жыцці і місіі твайго касцёла. Таму я, Ляшневскі Артур Андрей, у прысутнасці маіх братоў, перад ксяндзом Віктарам Гайдукевічам, які замяшчае генеральнага настаяцеля Таварыства Святога Францішка Сальскага, складаю вечнае абяцанне жыць у чысціні, убостве і паслухмянасці паводле евангельскага шляху, вызначанага у салезіянскай канстытуцыі. Твоя ласка, Ойча, заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі ў спамогі хрысціянам, святога Юзафа, святога Францішка Сальскага, святога Яна Боско, а таксама мае браты салезіяне. Няхай штодзённа суправаджаюць мяне і дапамагаюць захоўваць вернасць. Божа, пачатак і крыніца кожнай святасці. Ты так полюбіў людзей, што учыніў іх удзельнікамі твайго боскага жыцця. Клічучы іх быць святымі, як ты сам святы, няхай цябе праслаўляе кожнае стварэнне. У тваёй прадбачнасці з роду выбранага народу ты паклікаў справядлівых і цнатлівых людзей. Першая паміж іх была Марія, маці твайго сына. Ты ў паўнаце часоў паслаў Хрыста дзеля збаўлення чалавецтва. Ён з'явіўся як бляск тваёй святасці, для таго, каб нас учыніць багатымі, стаўся бедным і паслухмянымі ажно да смерці крыжовай. Адчыніў ён нам шлях сапраўднай свабоды дзяцей Божых. Ты, Ойча, бясконца добры, праз голас твайго духа клічаш на працягу вякоў шматлікіх сыноў, каб больш дасканала наследавалі Хрыста, аддана ахвяруючы сваю волю, сэрца і усялякія каштоўнасці. Узглянь цяпер на гэтага твайго сына, якога згодна з таямнічым планам паклікаў і сёння кансекраваў для новага жыцця. Спашлі на яго Духа Святога, які ўсё асвячае, каб мог з тваёй дапамогай дасягнуць тое, што табе абяцае з радасцю. Няхай заўсёды трымае свой позірк скіраваных да боскага настаўніка і па яго прыкладу фармуе сваё жыццё. Аднавіў яго сэрцы, Ойча, пастырскую любоў, якую меў святы Ян Боско, айцец і настаўнік моладзі, дзеля таго, каб з нястомнай працавітасцю шукаць ва ўсім збаўленне душ і служыць табе. Распаліў ім сапраўдную паслухмянасць, радаснае убоства і прымяняючую чыстасць. Няхай служыць табе з адчыненым сэрцам, каб мог любіць сябе ў братах і першым праяўляць гэтую любоў. Учыні яго цярплівым падчас выпрабавання, моцным у веры, радасным у надзеі, простым і адданым у апостальскай працы. Дай яму здольнасць навучаць і евангелізаваць згодна з педагогікай дабрыні, паводле плану інтэгральнага развіцця чалавека, накіраванага на Хрыста, дасканалага чалавека. Будзь ты, Ойча святы, падтрымкай і кіраўніком для гэтага твайго сына. А калі пакіне гэтае жыццё, каб стаць перад судом твайго сына, учыні яго бясконца шчаслівым з таго, што ты быў верны твайму пакліканню, і учыні, каб у вечнай хвале святых цалкам з'яднаўся з табою на знак дасягнення асаблівага запавету, які ты сёння устанаўліваеш з ім. Праз нашага Пана Jesúsa Хрыста, твайго сына, які з табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амен. Дарагі Артур, ад імя касцёла і салезіянскага таварыства прымаю цябе як сабрата, звязанага вечнымі абяцаннямі сярод салезіянаў ксяндза Боско. Братні абдымкі, якімі цяпер абмяняемся, няхай будуць знакам гэтай камуніі жыцця.
Твоей славой окруженный я проснулся с утра. И если мне так больно, ты ожидаешь меня, ожидаешь меня, ожидаешь меня, Иисус. Даже если упал я, ты поднимешь меня. Найти ответ на вопросы я смогу лишь в тебе. Ты ожидаешь меня, Иисус. Я хочу войти в глубину, увидеть славу Твою в Твоем присутствии, о Иисус. Лишь там в глубине утону я в Тебе, в Твоем присутствии, о Иисус. В Твоей славе хочу я ходить каждый день, когда страх и сомнения терзают меня. Ты ожидаешь меня, Иисус. Я хочу войти в глубину, увидеть славу Твою в Твоем присутствии. Дорогие собрати, приймі криш Христа, знак у воскрешенні і життя. Нехай он тобі припоминає про постоянний пастирський обов'язок удельничать у пасхальній таємниці ділям збавлення братов. Амінь. Славу Твою в Твоем присутствии, о Иисус. Лишь там в глубине утону я в Тебе, в Твоем присутствии, о Иисус. Или крыш и веровка. Наставник нашего життя, Петро Красивого, будеш самим фанатським обіцяннями. Просимо за нашого брата Артура.